6 снежня, пятница, Белсадзум и Віталь Бабін разом з вами цягам найбліжэйшай паўгадзіны размаўляем пра галоўнае за сёння. Вітаю і запрашаю. Ядравыя пагрозы, шантаж і саюзная дзяржава. Пра што дамовіліся Пуцін і Лукашенко ў Менску? Генпракуратура супраць Шуневіча. Чым незадаволенае наглядчае ведомства? 17 крымінальных артыкулаў на кожнага. Рэжым збіраецца судзіць Андрэя Стрыжака і Алексея Лявончыка. Владимир Путин прыбыў у Менск для ўдзелу ў паседжанні вышэйшага дзяржсавету так званай саюзнай дзяржавы. Разам з Александром Лукашенком ён абмеркаваў праекты ключавых дакументаў у сферы бяспекі. Паводле намесніка кіраўніка МЗС Беларусі Ігора Назарука цэнтральным пытаннем перамоваў стала канцэпцыя бяспекі саюзнай дзяржавы, якая ўлічвае становішча ў свеце. Акрамя гэтага, дыктатары разгледзелі новую дамову пра гарантыі ўзаемнай бяспекі, якая датычыць эканамічных і вайсковых аспектаў. Раней у лістападзе Пуцін зацвердзіў змяненні ў ядравай дактрыне. Паводле іх, Масква можа выкарыстоўваць ядравыя боегалоўкі пры любой пагрозе, як Расіі, гэтак і Беларусі. З намі на сувязі Вадзім Мажэйка, координатор нашай візіі. Вадзім, вітаю. Вітаю. Владимир Путин ужо паабяцаў Александру Лукашенку размясціць на тэрыторыі Беларусі арэшнік. Ці выканае ён сваё абяцанне? Вельмі важна звярнуць увагу, што прасіў Лукашенко і што паабяцаў Путін. Бо Лукашенко ў першую чаргу прасіў не толькі і не столькі арэшнік, а як Лукашенко выказаўся, каб рашэнне пра яго прымяненне магло прымацца беларускім вайскова-палітычным кіраўніцтвам, карацей, самім Лукашенко. А Путін паабяцаў, што арэшнік толькі ў будучыні будзе размешчаны і што Беларусь будзе прымаць рашэнне пра тым, якія менавіта мэты гэтай зброі на тэрыторыі верагоднага праціўніка. Нічога пра то, што Лукашенко аднаасобна будзе прымаць рашэнне пра выкарыстанне арэшніка, Путін не сказаў. І гэта вельмі важна, бо гэта тое, чаго Лукашенко таксама ядернай зброі спрабуе дэманстраваць, быццам ён яе кантралюе, быццам ён вырашае скарыстацца ёй ці не. Канешне, такого права яго няма, і, адпаведна, гэта ператварае яго з моцнага гульца, з нейкай мацнейшай зброі у яго ў руках, ператварае проста на хлопчыка, якім скарыстаўся іншы старэйшы хлопчык, і на яго тэрыторыі паставіў сваю зброю, фактычна паставіў яго пад верагодны нейкі зваротны удар. Адпаведна, таму Лукашенко і спрабуе ўсімі сіламі прадэманстраваць сваё лідарства, свой уплыў, а Путін, наадварот, дэманструе, як ён карыстаецца Лукашенко. Атрымоўваецца, што сакратар Радбяспекі спадар Вальфовіч хлусіць, калі кажуць, што у Пуціна свая чырвоная кнопачка і свой ядравы чамаданчык, а у Лукашенка сваі. У Лукашенко могуць быць, канешне, любыя свае чырвоныя кнопачкі. Пытанне, што ад гэтых чырвоных кнопачак хутчэй за ўсё не запускаецца расійская ядерная зброя. Бо это таксама пытанне таго, адна справа, калі ты размяшаеш ядерную зброю на тэрыторыі іншай дзяржавы, гэта фармальна не забаронена. А як там США, Турцыя, а іншая справа, калі ты аддаеш камусьці іншаму кантроль над сваёй ядернай зброяй, гэта акурат тое, што не проста забаронена міжнароднымі дамовамі, а гэта тое, як мы бачым, напрыклад, супраць чаго вельмі выступае той же Кітай, не толькі там Захад, і ўвогуле усе ядерныя страны тут згодныя, што нам цікава заставацца в сваім такім ядерным клубе, а не распаўсюджваць надалей ва ўсе бакі гэтую ядерную зброю. Таму відавочна, што у Лукашэнкі ніякай чырвонай кнопачкі няма, і зрэшты, колькі б Путін ці Лукашенко не заяўлялі пра тое, што ўжо даўно размешчаная ядерная зброя у Беларусі, дагэтуль гэтаму няма нейкіх канкрэтных сведчанняў, і я тут больш арыентуюся не на іх словы, а на дадзеныя брытанскай, амерыканскай выведкі, якія так пацвярджалі, што рыхтуецца нейкая інфраструктура ў Беларусі сапраўды, нейкія дзеянні можна адсачыць, але ніякіх доказаў, што так расійская ядерная зброя фізычна ў Беларусі перавезеная, такога заходнія выведкі не пацвярджалі, і сам, будучи з візитом у штаб-кватэры НАТО, я таксама не чуў там такіх пацверджанняў, таму, мякка кажучы, я пакуль не думаю, што ў Беларусі ўвогуле ёсць фізычная ядерная зброя, і ўжо тым больш дакладна ў Лукашэнкі няма і не будзе над ёй кантроля.
Хотя б тому, что Путин, як диктатор, нікому не аддасць контроль над ядерным чемоданчиком, ні Лукашенку, ні камусьці іншым. Тады падпісанне вось гэтай сумеснай пагаднення аб бяспецы, аб гарантах бяспекі, аб гэтай вайсковай дактрыны, якую Путін прывёз у Менск, гэта ўсё проста піар-акцыя. Ну, сапраўды, увогуле, вядома, што дыктатары ў сваіх рашэннях кіруюцца не тэкстамі дамоваў, а неяк сваім успрыманнем. Умоўна, тое, што тэкст дамовы наконт АДКБ фактычна так прымушае, што пазаруюць, што Кыргызстан дапамагаць, напрыклад, Расіі, калі Украіна напала на Курскую вобласць, але нават Расія не звяртаецца да тэкста АДКБ. І наадварот, тэкст той дамовы ніяк не ўтрымлівае магчымасці выкарыстоўваць войскі АДКБ для падаўлення паўстання ў Казахстане, але менавіта так яны і былі выкарыстаны. Хай там фармальна не паведамлялі пра міжнароднае ўмешальніцтва, нават не прыдумаўшы, якая ж краіна Казахстан ўмешалася. Тое самае тут, можна любыя паперы падпісаць, але галоўнае не тое, што там напісана, бо на гэта не так будуць самі Лукашенко ці Путін звяртаць увагу. А важна, як яны это будуць на практыцы выкарыстоўваць. І так, зараз, канешне, это ў першую чаргу выкарыстоўваецца піяраўскія, калі Путін так унутры Расіі даводзіць, якія ў нас ёсць ўсё ж такі яшчэ саюзнікі, не толькі там Паўночная Карэя, а вось і Беларусь ёсць. А Лукашенко дэманструе тым, хто больш лаяльны, дэманструе, як ён з дапамогай Расіі забяспечыць у Беларусі мір і бяспеку, а гэта людзям важна. Тым, хто яму не лаяльны, наадварот, Лукашенко дэманструе, які ў яго моцная расійская падтрымка, маўляў, не спрабуйце тут пратэставаць, калі што, прыйдзе дзядзя Путін, мне дапаможа. Ну і таксама, канешне, гэта моцны сігнал на захад, сігнал таго, наколькі Лукашенко ў расійскай арбіце, і, адпаведна, кожны гэты сігнал будзе выкарыстоўваць ужо як можа. Беларускі МЗС будзе распавядаць, што глядзіце, вось да чаго даводзяць санкцыі, трэба, каб з намі сябравалі, тады б, глядзіш, і такіх дамоваў не было. Ну, а насамрэч, канешне, гэта толькі паказвае, як Лукашенко пасля 2020 года у абмен на ўтрыманне сваёй улады так, фактычна, па кавалках этот суверэнітэт Расіі беларускі аддае і гатовы будзе аддаваць надалей, бо у цяперашняй сітуацыі ён для ўтрымання менавіта яго асабістай улады, так, асабліва яго і няма другіх інструментаў. Іншая справа, што, можа, не трэба за кошт суверэнітэта краіны утрымліваць уладу любога аднаго чалавека, але да тое, што адбываецца, тое, да чаго Беларусь даводзіць Лукашенко. Ці гэта значыць, што на тэрыторыі Беларусі ў хуткім часе могуць з'явіцца новыя расійскія базы і расійскія вайскоўцы? Ці патрэбна гэта Лукашенку ўвогуле? Ну, тут некалькі момантаў. Ці могуць з'явіцца расійскія вайскоўцы ці базы? Так, абсалютна могуць. Як маглі і учора. У Расіі на гэта ёсць і фармальна нейкія там паперкі. Даўно яны ёсць, це дамова прынцыповасць сітуацыю не мяняе. Больш за тое, як мы пабачылі ў кантэксце расійскага ўварвання ва ўкраіну з поўначы, вось такая магчымасць з тэрыторыі Беларусі напасць на суседнюю краіну, это дакладна ні ў якіх дамовах не прапісана, зараз, пэўна, не прапісана, але калі Расія хоча, яна гэта робіць, і рэжым Лукашэнкі не вайскова, не дыпламатычна, не палітычна не здатны гэтаму супрацьстаяць. Таму так, калі Расія захоча пры ўладзе Лукашэнкі, яна зробіць усё, што заўгодна з пункту гледжання бяспекі войска за Беларусю. Тут, на жаль, з пачатку вайны ніяк ацэнка не мяняецца, і гэты дагавор чым прынцыпова нічога не зменіць, не дадаць нейкіх новых магчымасцяў. Іншая справа, што ёсць вайсковыя абмежаванні. Вось, напрыклад, той факт, што, наколькі я разумею, зараз кансэнсус тых, хто займаецца вайсковым маніторынгам, у тым, што расійскія вайсковыя часткі ўсе там з тэрыторыі Беларусі, ў прынцыпе, выйшлі. І палітычна, канешне, Расіі цікавей было б іх захаваць. Але выглядае, што расійская агрэсія супраць Украіны, эта вайна ідзе настолькі для Расіі дрэнна, што так, у ёй няма лішніх проста вайскоўцаў, каб стаяць на тэрыторыі Беларусі, проста для вось гэта цэментавання палітычнага вайсковага контроля. У Расіі войскі на вайне патрэбныя, а не на базах у Беларусі. Таму, адпаведна, вось гэты чыннік, ён тут грае нам на карысць. Але, на жаль, мы бачым, што і размяшчэнне вайскоўцаў, і базаў, і там шпіталі, і калі трэба вагнераўцы, калі трэба трэніроўкі мабілізаваных, і калі трэба нешта яшчэ новае, так, Расія, Путін усё ад Лукашэнкі ў вайсковай сферы атрымлівае. Ніякіх доказаў, што Расія чагосьці не атрымлівае ці не атрымае, няма. І гэта, я б сказаў, зараз адна з найвялікшых пагрозаў
якія Лукашенко стварае для Беларусі, што для захавання сваёй улады Лукашенко вцягнуў абсалютна Беларусь у расійскую вайсковую арбіту і множыць гэтыя дамовы, якія в піяраўскім сэнсе, так, дыктатары іх не захоўваюць, але гэта тое, што прыйдзецца Беларусі разграбаць, вось гэты корпус рознага кшталту, у тым ліку вайсковых дамоваў з Расіяй, і гэта вельмі праблема, гэта ўсё рызыкі для Беларусі. Але разам з тым Пуцін пакуль не ўцягнуў беларускае войска ў вайну ва ўкраіне. Вось ініцыятыва «Белы пол» Мацвей Купрэйчык, прынамсі ў Вашынгтоне, падчас слухання ў Кангрэсе заявіў, што гэтае пагадненне з Расіяй аб гарантыях бяспекі дазволіць прыцягваць беларусаў для абароны тэрытарыяльнай цэласнасці Расіі. І як гэта можна расцаніць? Яны кажуць, што ў іх ёсць усе доказы таго, што Лукашенко ўжо пагадзіўся на гэта фактычна. Ну, глядзіце, ці дае такая дамова магчымасць, безумоўна дае, больш за тое, проста зусім не сакрэтны тэкст, сутнасць і дух і літара дамовы пра калектыўную бяспеку АДКБ, яна ў тым і заключаецца, што краіны адна адну дапамагаюць бараніць, што напад на адну, як напад на ўсіх, і паколькі можна спрачацца па расійскай новай фармальнай канстытуцыі і Запорожжя, што расійская тэрыторыя, і Запорожжя мусіць Беларусь дапамагаць абараняць. Але то, што Курская вобласць, Расія, тут ніхто не спрачаецца. І таму ці можа Расія фармальна, па літары, нават дамовы пра АДКБ, не кажу пра новыя, ужо па тых дамовах Расія фармальна мае магчымасць і да Беларусі, мы да Кыргызстана звяртацца і казаць, што ці вы саўручнікі, вы можете дапамагаць нам абараняць Курскую вобласць. Расія нават гэта не робіць. Але ці адпаведна ці Лукашенко згодны скарыстаць беларускае войска дапамагчы Расіі. Тут пытанне не ў тым, на што згодны ці не згодны Лукашенко. Бачым, што Лукашенко спачатку вайны мы маем мільён доказаў таго, што калі Пуціну нешта было патрэбна, Лукашенко ўсё, што заводна, это даваў, і мы не маем ніводнага дакладнага доказа, каб Пуціну нешта было патрэбна, а Лукашенко яму такога ў вайне не даў. І, на мой погляд, пытанне не ўдзела беларускага войска ў вайне, яно грунтуецца, перш за ўсё, не на жаданнях, ці не жаданнях Лукашенко. Яно грунтуецца на настроях беларускага грамадства, на антываенных настроях, на нежаданні ў вайну ўцягвацца. Адпаведна, гэтыя настроі, вядома, з'яўляюцца таксама часткай настрою ў войска, таго, што будзе, калі гэта войска на вайну адправіць, што гэта фактычна створыць толькі новы хаос, праблемы, рызыкі, і фактычна Расія будзе вымушаная у выніку сваім войскам абараняць ці то беларуска-украінскую мяжу, ці то плюнуць на Беларусі, на магчымасці карыстацца нашай тэрыторыі. І для Расіі прыйдзецца абараняць беларуска-расійскую мяжу, што зараз не траціць такіх войскаў. А калі беларускае войска ў вайне знікне, то Расіі прыйдзецца. Вось гэта ўсё, насамрэч, на мой погляд, і вызначае то, што Расія у войскі ў КНДР, што вы зараз навіны фактычна закупляюць нейкіх наймітаў у Йемене, все, што заўгодна, але ўсё ж такі не карыстацца тут беларускім войскам, бо, мяркую, схоўваючы беларуска-украінскую мяжу і бясконца ствараючы на ёй правакацыі, вымушаючы ўкраіну захоўваць і ўвагу, і войскі, і нейкія інжынерныя збудаванні менавіта на беларуска-украінскай мяжы, вось гэта тая найлепшая дапамога, якую рэальна сёння Лукашенко сваёй арміяй можа дапамагчы як Расіі. Вось гэта ён і робіць, але сапраўды проста яшчэ раз дэманструе, наколькі хісткім тут становішча беларусы, бо фактычна, калі Пуцін вырашыць, што так, яму беларускае войска больш патрэбнае не на беларуска-украінскай мяжы, а яму патрэбнае ў баі. І так, што рызыкі, але халера з імі, вельмі трэбныя гэтыя войскі зараз. Баюся, што вельмі вялікая рызыка, што так, Лукашенко тут дакладна не будзе нічым супраціўляцца, і ўсе гэтыя войскі абсолютно лёгка могуць на вайну адправіць. І так, далей пачнецца вось гэты самы хаос, хтосьці пойдзе на вайну, хтосьці не пойдзе, хтосьці будзе супраціўляцца, хтосьці здавацца ў палон, хтосьці ваяваць, хтосьці забіваць, хтосьці, наадварот, сам будзе загінулым. І у такім сцэнарыі нічога добрага для Беларусі няма. І, безумоўна, чым больш ідзе вайна, чым больш гіне расійскі салдат, тым вышэй рызыка, што так оно ўсё і здарыцца. Таму, безумоўна, Беларусь, калі нехта думае, што все нормально, там, не ведаю, Лукашенко супраціўляецца быццам Пуціну і не дасылае войска ў бой, а гэта ўсё абсалютная міфатворчасць самога Лукашэнкі, і
гэта адна таксама з найвялікшых пагрозаў, больше і больше уцягнення Беларусі у вайну цяперашнюю, якую вядзе Расія супраць Украіны. Яно, на жаль, ужо даўно стала рэчаіснасцю. І в такім сэнсе, я баюся, пытанне проста ў тым, ці дойдзе махавік гісторыі да таго, што Пуцін гатовы быць на такія рызыкі, ці, на шчасце, беларусаў не дойдзе, але пытанне ў тым, што з-за палітыкі Лукашэнкі цяперака беларусы залежаць, і гэтая будучыня Беларусі, у тым сэнсе залежыць нейкіх рашэнняў Пуціна, гэта абсалютна шкодзіць, відавочна, беларускім нацыянальным інтарэсам, бо, з чаго пачыналі беларусы супраць любога ўдзела ў вайне. Вадзім, дзякуй вялікі за гэтую размову. Беларусы сабралі больш за 8 тысяч еўро, каб падтрымаць сям'ю Васіля Верамейчыка, экстрадаванага з В'етнаму ў Беларусь. Паводле жонкі былога добраахвотніка, сродкі пойдуць на адвакатаў і перадачы. Напярэдадні праваабаронцы прызналі Верамейчыка, які змагаўся за Украіну палітвязням. Пра іншыя падзеі ў Беларусі і свеце ў традыцыйным скароце. Кіраўніка крымінальнай міліцыі Клімавічаў затрымалі за хабар. Паводле выдання «Наша Ніва» Александра Кухарава абвінавачваюць на падставе артыкулу за атрыманне хабару у асабліва буйным памеры. Суд пачнецца 9 снежня у Хоцімску. Сілавіку пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. Кухараў раней адзначаўся падзякамі МУЗ, але ягонае імя знікла з афіцыйных сайтаў сёлета. Китайские электрокары «Аватар» выходят на рынок Беларуси. Компания подписала погоднение с дистрибутором «Автовельт». Кроссовер «Аватар 07» будет коштовать от $39 900, а флагманский «Аватар 11» от $54 800. Автомобили обсталеваны ассистентами на базе штучного интеллекту, а запас ходы достигает 1050 километров. Попередние замовы уже открытые, доступные программы лизингу і крэдыту. Папулярная камп'ютарная гульня украінскага распрацоўніка «Сталкер 2» «Сэрча Чарнобылю» выйшла на беларускай мове, дзякуючы выдавецтву «Трасянкус». Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал «Беларускі геймер». Поўны пераклад усіх тэкстаў зрабілі з дапамогай нейрасетак і дапрацавалі ўручную. Гульню можна прайсці цалкам на беларускім інтэрфейсе, але памылкі ўсё ж застаюцца. Перакладчык заклікае геймераў далучацца да выпраўлення недакладнасцяў. Антыасадаўскія сілы ў Сірыі за одну ноч наблізіліся да Гомсу, трэцяга паводле памеру гораду краіны. Калі ён падзе, гэта адрэжа сталіцу Дамаск ад партоў на міжземным моры, дзе месцяцца расійскія вайсковыя базы. Урадавыя войскі амаль не аказваюць супраціву, удары наносіць толькі авіяцыя, галоўным чынам расійская. Але гэтага недастаткова, каб спыніць наступ. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная мова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Пры той жа умове бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. Генеральная прокуратура раскрытыкавала працу беларускага таварыства паляўнічых і рыбаловаў, якое ўзначальвае экс-кіраўнік МУЗ Ігор Шуневіч. У закрытым лісце, накіраваным у Савет міністраў, прокуроры указвалі на неэфектыўную ахову жывёлаў і паляўнічых угоддзяў і на парушэнне закону з боку кіраўніцтва арганізацыі. Змест дакументу апублікавала арганізацыя «Белпол». Правяранне паказала, што паляўнічыя гаспадаркі не забяспечваюць належнага кантролю за браканьерамі, а працоўнікі таварыства паляўнічых і рыбаловаў часта парушаюць правілы. Таксама пракуратура адзначыла нястачу кадраў і фінансавання для аховы жывёлаў. Мінлясгасу і адпаведнаму таварыству даручана скасаваць гэтыя парушэнні. Ігор Шуневіч, які ўзначальвае арганізацыю з 2021 года, раней прапаноўваў дазволіць паляванне на чырвонакніжных жывёлаў ды ініцыяваў перарыхтаванне паляўнічых для службы ў тэрытарыяльнай абароне. З намі на сувязі Владзімир Жыгар, прадстаўнік ініцыятывы «Белпол». Владзімир, вітаю вас. Добрый день. Вось гэты крытычны ліст з боку генпрокуратуры, гэта незадаволенасць працай таварыства паляўнічых, ці за гэтым можа стаяць нешта іншае? Это достаточно такое обычное явление для Беларуси, и Шуневич должен к такому привыкать. Шуневич больше небольшой начальник,
больше не руководитель всей белорусской милиции. И в его вот этом обществе все равно будут находить какие-то проблемы. Потому что это принцип белорусских проверок. Невозможно приехать куда-то и не найти там каких-либо, даже пускай незначительных, но все-таки каких-то таких моментов. Потому что, как правило, даже я видел и был свидетелем таких ситуаций, когда проверяющий приезжал, видел, что все замечательно, он так и писал, ему говорили, если там все так хорошо, то ты в конечном итоге пойдешь туда работать. И поэтому проверяющий возвращался, смотрел, уже находил какие-то ошибки. Так и здесь всегда будут находиться ошибки. Система выстроена так, что невозможно не находить эти ошибки, потому что тогда вот эти контролирующие все органы, по большому счету, могут быть просто бессмысленными, бесполезными. Ці не дапускаеце вы таксама, што паміж генеральнай пракуратурай і былым міністрам унутраных спраў Шуневічам ёсць нейкая непрыхаваная варожасць і супрацьстаянне? Они могут, прокуратура может, конечно же, скажем так, идти на принцип и делать такие замечания, которые, можно было бы, например, и скрыть, или можно было бы как-то не показывать, но памятая, собственно, взаимодействие между милицией и прокуратурой, по-любому бы проскакивала искра, по-любому были какие-то такие моменты. И сейчас они просто в той или иной мере, но возвращаются к Шуневичу. Но, повторюсь, он уже больше не начальник. И то, какое вот место он занимает, оно в любом случае будет вызывать вопросы. Там идеально не может быть. Чаму, на ваш погляд, вось гэта інфармацыя потрапіла ў медыі праз закрыты ліст Генеральнай пракуратуры? Чаму такую інфармацыю не публічаць адкрыта? Это вообще в Беларуси сейчас стараются ничего не показывать. Потому что во всех этих докладах, во всех этих каких-то отчетах, там ситуация по многим направлениям, она ужасна. И ты не можешь показывать только часть документов, где только все хорошо. Тебе нужно показывать, в общем-то, и все остальное. Поэтому стараются не показывать вообще ничего. Это не касается белорусов. Белорусы никак на это влиять не могут. А независимые СМИ, им эту информацию все равно не отдадут, только если, условно, Белпол не передаст эту информацию. А пропагандистские СМИ, они все равно будут говорить только то, что необходимо им, вне контекста вообще действительно таких документов. Там нет такого, чтобы люди разбирали, действительно углублялись в тематику тех или иных проблемных моментов, которые есть. Апошні дазвол адстрэльваць рысяў і мядзведзяў, жывёльныя, якія ў чырвоную кнігу занесеныя. Ці не ідзе, в прынцыпе, ўразрэз гэтым лістом і, в прынцыпе, калі можна пабачыць будзе нейкіх вынікаў гэтых праверак, бо ліст, наколькі вядома, быў складзены яшчэ летом мінулага году. На самом деле никогда мы не увидим результатов таких проверок. В этом и есть, в общем-то, такая интересная составляющая системы, которую устроил Лукашенко. Это все такой круговорот. Круговорот проверок, круговорот потом каких-то отчетов о том, что вот те или иные недочеты были исправлены, были проведены заседания, какие-нибудь там условные планерки, там какие-то, кто-то был депримирован, кто-то был наказан. То есть, и потом это все перейдет в Новый год будет новый, и пошло, и оно так всегда будет, в этом и есть смысл. Не решается, а просто бумагамарательством занимаются. Але разам з тым у гэтым лісце ёсць закіды, што грошы на арганізацыю паляўнічых выдаткоўваюцца неэфектыўна, но тут па логіцы мусілі быць крымінальныя справы. Возможно, они будут, потому что здесь... Когда вообще в Беларуси касается денег, которые, например, получает какая-то структура, и можно заметить там какие-то коррупционные моменты, то, конечно же, виноватых находят. Возможно, здесь не идет речь непосредственно о Шуневиче, а найдут других виноватых. Возможно, скажем так, опять-таки, так как этот документ не должен был стать никому известным, то есть это должно было быть исключительно для внутреннего пользования. Те, кому вот этот месседж направлялся о том, что мы знаем, что вы делаете что-то не так, они, в принципе, это почувствовали, они это знают, потому что они, естественно, ознакомливались с этим документом.
И уже могли они поменять как бы немного свою риторику, может быть, свои какие-то действия, которые они совершают. Но так когда документ сейчас стал широко всем известен, то есть люди могут это увидеть. Естественно, в системе все равно об этом будут говорить. Могут быть какие-то даже и перемены для некоторых людей, ну, с точки зрения адреса прописки. Але ці можна дапусціць, што Ігор Шуневіч можа папасці пад нейкую адказнасць крымінальную, адміністрацыйную ў гэтым выпадку, ці хутчэй за ўсё не? В Беларуси нет таких людей, которые бы были абсолютно полностью защищены от системы. Поэтому может быть, конечно же, все. И ничему здесь удивляться не стоит. Даже очень близкие и верные слуги Лукашенко очень часто попадали под раздачу. Здесь, скорее всего, больше вопрос того, о каких суммах идет речь, какая сумма могла осесть, скажем так, в рамках коррупционных каких-то схем. Были ли они, или это действительно просто банальная бесхозяйственность, такая типичная для таких вот представителей системы Лукашенко, как тот же самый Шуневич. А ці можа быць так, што Генеральная пракуратура магла распачаць нейкае расследаванне, магла нават завесці нейкую крымінальную справу, і тут Александр Лукашенко ўмяшаўся і сказаў: Ігора Шуневича не чапайце. Ну, во-первых, все лица, которые попадают, которые находятся в списке, скажем так, ВДЛ, то есть высших должностных лиц, это все эти люди находятся под постоянным контролем КГБ. То есть все их движения, все какие-то моменты, связанные с коррупцией, все это известно, все это складируется в папочке, поэтому едва ли только по этому вопросу можно было условного Шуневича задержать или возбудить какое-то уголовное дело. То есть там есть достаточно много других моментов, которые при необходимости могут быть подняты и добавлены для того, чтобы расследовать какое-то там крупное коррупционное дело. Но, наверное, сейчас не стоит так вопрос, возможно, нет оснований действительно полагать, что Шуневич что-то себе присвоил, может быть, действительно просто имеется недобросовестное, то есть использование имеющихся денежных средств. Ігор Шуневич вядомы сваёй патажнасцю, сваімі гучнымі заявамі адыёзнымі падчас свайго кіраўніцтва Міністэрствам унутраных справаў. Ці варта тут чакаць нейкай рэакцыі з ягонага боку, і ці можа ўжо такая рэакцыя пасля апублічвання гэтай інфармацыі ёсць, і вам вядома яе? Нет, нам неизвестно какой-то его реакции. Шуневич абсолютно человек системы, и он не будет делать ничего из того, что может хоть как-то привести к какому-то дисбалансу весь этот, скажем так, механизм. Нет, я думаю, что они в очередной раз скажут, что это фейки, сделанные в Польше, даже, возможно, не в фотошопе, а в каком-то обычном пейнте, и постараются максимально не обращаясь на это внимание. Но мы точно знаем, что данная информация доходит в том числе до Лукашенко. Ему дико не нравится, когда тех, кого он, скажем так, защищает, те, кто ему верно служит, вскрывают на каких-то коррупционных схемах, показывают их, в общем-то, некомпетентность даже с точки зрения того, какое место они занимают сейчас. Это ему, конечно же, не нравится, поэтому посмотрим, что будет дальше. Если что, мы передадим эту информацию. Владимир, дзякуй вялікі за гэтую размову. Следчы камітэт распачаў працэдуру спецыяльнага вядзення ў дачыненні лідараў беларускіх ініцыятываў за мяжой, кіраўніка фонду «Байсол» Андрэя Стрыжака і заснавальніка ініцыятывы «Байхелпа» Алексея Лявончыка. Ім выстаўленыя абвінавачанні на падставе больш чым 10 артыкулаў крымінальнага кодексу. На думку следчых, Стрыжак і Лявончык учынілі злачынствы ў складзе арганізаванай групы. Алексей Лявончык выказаў Белсату свае думкі наконт гэтай справы. Вынік гэтага цырка абсурду, ён ужо перадвызначаны. Я думаю, што ўжо вядома, колькі мне гадоў ушпіляць, колькі ушпіляць гадоў усім астатнім удзельнікам гэтай так званай справы. Але я зраблю ўсё, каб гэта было задакументавана і каб дакументы аб гэтай спецвытворчасці і абгрунтаванне было
перададзена і зроблена публічным, каб у будучыні гэта было можна ўжываць як сведчанне пра інструменты, якімі рэжым спрабаваў далей дакруціць балты ў тым, што датычыць салідарнасці. І на гэтым ставім кропку ў нашым выданні. З вами быў Віталь Бабін. Дзякуй спадарству за ўвагу. Ужо заўтра пабачымся ў аб'ектыве. Добрага вечара і прыемных выходных.